Добрый дзень, паважаныя аматары баскетболу. Сёння 3 снежня мы рады вітаць вас на цырымоніі, падчас якой будуць вызначаны паўфінальныя пары супернікаў 24-го Кубка Беларусі па баскетболу сярод мужчынскіх каманд. Нагадаем, што 26-27 снежня 2020 года у спарткомплексе «Алімпіец» у Магілёве у барацьбе за кубкавы трафей возьмуць удзел 4 калектывы. Смокі Мінск, Барысфен Магілёў, Гродна 93 і Рубон Віцебск. Працэс лісавання будзе выглядаць наступным чынам. У кошыку А размяшчаюцца назвы каманды удзельніц. У кошыку Б нумары, якія будуць прысвоены камандам у працэсе лісавання. Удзел у цырымоніі прыме галоўны трэнер нацыянальных каманд па баскетболе Анатоль Уладзімірович Якубенко. Анатолий Владимирович, калі ласка, просім выцягнуць каманду з кошыка А. Гродна 93. А зараз нумар з кошыка Б. Номер 3. Анатолий Владимирович, калі ласка, назва каманды з кошыка А. Цар Барысфен. І нумар каманды з кошыка Б. Номер 1. Анатолий Владимирович, калі ласка, назва каманды з кошыка А. Смокі Мінск. І нумар каманды з кошыка Б. Номер 2. Назва каманды з кошыка А, калі ласка, Анатолий Владимирович. Рубон. І нумар каманды з кошыка Б. Номер 4. Зараз мы з вами бачым табліцу, згодна з якой клубы выступяць у 24-м Кубку Беларусі сярод мужчынскіх каманд. Дзякуй усім, хто быў сёння з намі. Балеем за баскетбол, балеем за Беларусь.